Дом творцаў заснаваны ў снежні 2021 году ў Варшаве. Наша мэта – гэта падтрымка, рэабілітацыя і творчая рэалізацыя творцаў як у эміграцыі, так і ў Беларусі. Мы праводзім мастацкія, тэатральныя і музычныя рэзідэнцыі. Арганізуем выставы, спектаклі, канцэрты і майстар-класы. Дом творцаў – гэта пляцоўка для рэалізацыі новых праектаў. Гэта дом, у якім увесь час жывуць таленавітыя людзі. За 2 гады наш дом падтрымаў больш за 300 творцаў. Мы правялі 8 паўнавартасных рэзідэнцый. Арганізавалі каля 50 імпрэз. І мы не спыняемся, а таксама запрашаем вас далучацца.